Мадэрнізацыя льнаводчай галіны прыносіць свой плён. Навуковы падыход і строгае выкананне тэхналогій апрацоўкі лёну ўжо сёння дазваляе атрымліваць аграрыям Віцебскай вобласці сыравіну высокай якасці. А для вытворцаў аршанскага льнокамбіната адкрываюцца шырокія магчымасці для наладжвання выпуску новых відаў тканін, што дазваляе паспяхова канкурыраваць на рынку. Пра вынікі і перспектывы развіцця льнаводчай галіны Інна Кириенкова. По результатам государственного сортоиспытания максимальная урожайность в переводе на волокно составила выше 30 центнеров с гектара. Выведены новый гатунак лёну, грант, асаблівая гордасць супрацоўнікаў інстытута лёну. Яго селекцыяй вучоныя займаліся на працягу 4 гадоў. У якасці яго пераваг адзначаюць высокую ураджайнасць і устойлівасць да палягання, што вельмі важна для вырошчвання ў кліматычных умовах Віцебскай вобласці. Толькі за апошнія 10 гадоў вучоныя вывелі 8 новых гатункаў лёну даўгунцу, якія адрозніваюцца высокой ураджайнасцю і якасцю волокна. Они способны формировать урожайность порядка 100-110 центнеров тресты. Если в переводе на волокно, это 30 и выше центнеров. Дубровінскія льнозаводы на 3 чвэрці выкарыстоўваюць гатункі лёну беларускай селекцыі. Перавагу аддаюць хуткаспелым, што дазваляе не зацягваць з уборкай і атрымліваць больш якаснае валакно. Ды і на ўраджайнасць ільно-трасты не скардзяцца. Летась упершыню нарыхтавалі яе больш за 12 тысяч тонн. Дзякуючы праведзенай мадэрнізацыі нарасцілі аб'ёмы вытворчасці валакна. У прыватнасці даўгунцу атрымалі на 10% больш. Только за счет технологий, за счет соблюдения сроков уборки льна. Вот это вот дает нам. Ну, понимаете, мы хозяйствам даем все микроэлементы, все удобрения, все гербициды, пестициды и так далее. И вот это является основным, потому что действительно мы выполняем 60% от того, что область поставляет на Аршанский льнокомбинат, это наше волокно. 700 тонн мы поставили, а все по области 1200 тонн. У льнозаводаў стала менш праблем са збытам сыравіны. Аршанскі льнокамбінат завяршыў другі этап мадэрнізацыі, што дазваляе больш перапрацоўваць ільно валакна, у тым ліку не самых высокіх нумароў. І як вынік асвоілі выпуск тканіны типу джинс. Основа используется скрашенной пряжи, и она выглядит один в один, как классическая джинсовая ткань. Спецыялісты камбіната з гордасцю называюць усе перавагі беларускага джинсу. Упэўнены, што калекцыі адзення з такой тканіны абавязкова будуць карыстацца поспехам у спажыўца. Як і ў цэлым увесь асартымент, які ўдалося пашырыць дзякуючы тэхперааснашчэнню вытворчасці і укараненню новых тэхналогій. Мы увеличили выработку жаккардового ассортимента, это пледы, плюс покрывала. Мы можем большие делать, там 2,80 вроде бы, даже более размеры. И наш долгожданный джинс, то есть мы смогли выработать ткань джинсового ассортимента и пустить его в массовое производство. Акрамя таго, на камбінаце запусцілі лічбавы друк, які дазваляе наносіць малюнкі на вырабы сталовай прыналежнасці і пасцельнай бялізны. Падобнае ноу-хау аршанскіх вытворцаў дапаможа пашырыць збыт. Рынак дыктуе свае правілы, а ва ўмовах жорсткай канкурэнцыі выжывае мацнейшы. Інна Кириенкова, Александр Петровецкий, навіны Віцебск.